Кожны з іх жадае перамагчы, але не ўсё так проста. У гэтым годзе паспрабаваць сябе ў адзіночных байдарках і каноэ вырашылі больш за 160 юных весляроў у розных узроставых групах. Таму канкурэнцыя сур'ёзная. Большинство присутствует наша Брестская область. Также приезжают участники с Украины, с других областных центров. Традыцыйны турнір праходзіць у горадзе над Бугам ужо 9-й раз. Самыя лепшыя атрымліваюць прызы ад першага беларускага алімпійскага чэмпіёна па веславанні Сергея Лаўрэнцевіча Макаренка. Гэта яшчэ больш настройвае спартсменаў на тое, каб перамагаць. Главное настрой и верить в себя. Планирую, конечно, показать очень хороший результат. Буду работать. Я хочу исполнить мастера спорта. Очень хочу. И я тренируюсь и стараюсь, чтобы достичь этой цели. Я уже второй раз ездила того года, заняла 3-е место на 500 метров и 4-е на 200 метров. И очень рада, что я сейчас приехала второй раз сюда. Красивый город и, хорошие условия для соревнований. Папярэднія заезды на 1000 метраў адбыліся ў першы дзень. Пераможцам аднаго з іх стаў наш брэстаўчанін Максим Нечапаренко. Уверял то, что выиграю, на себя настаивал. Я дал старт, слабенький, и меня вывозили, потом я чуть добавил и всех отыграл. Мы отбираем команду, просматриваем на следующий год команду области. У апошнія 2 дні плануецца правесці фінальныя заезды на 1500 і 200 метраў. Гэта значыць, што ў кожнага ўдзельніка спаборніцтваў будзе магчымасць пасупернічаць за першае месца і заваяваць заветны медаль. Руслан Галах, Александр Воронин, тэлерадыёкампанія «Брэст».